Палітвязня Змітра Шыманскага за грані на Дудзе падчас леташняга марша пратэсту пакаралі 3 гадамі абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу. Суд над іншым палітвязням, анархістам Міколам Дзядком, якога вінавацяць у закліках да захопу ўлады, адновіцца 3 лістапада. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Анастасія Русецкая. У эфіры «Аб'ектыў», пра што яшчэ распавядзем у вечаровым выданні навінаў. Новым податком на квартиры различимся за лечение ковида. А за счет чего мы будем спасать? У нас же бесплатная вакцинация, у нас бесплатное лечение от ковид. Турысты ці нелегальныя мігранты. Для польскага боку усе асобы, якія пераходзяць мяжу з боку Беларусі ці з любой іншай дзяржавы, калі перасякаюць мяжу нелегальна, не праз памежныя пераходы, застаюцца нелегальнымі мігрантамі. Трагічная дата ў гісторыі нашай краіны. Гэта жахлівы час 37-й. І гэта час, які ўсё больш рыфмуецца з 20-м і 21-м. Чаму ў Беларусі стала магчымым вяртанне да сталінізму? Лукашенко звязаў будучы падатак на кватэры з выдаткамі на лячэнне ад ковіду, якіх на канец года налічыў $2 мільярды і назваў іх непрадказальнымі. У прызнаныя экстрэмісцкімі тэлеграм-каналы беларусы дасылаюць сведчанні, як сістэма аховы здароўя скідваецца на ратаванне хворых, на кіслародныя ўстаноўкі, машына хуткай дапамогі. Неўзабаве падтрымка можа прыйсці з захаду, калі яе прымуць. Юлія Цяльпук. 3 цяжарныя з COVID-19 памерлі ў менскім стацыянары цягам апошніх 2 тыдняў. Паводле крыніцаў «Зеркала АЙО» і «Радыё Свабода». Немаўлят удалося выратаваць. Ва ўсіх выпадках жанчыны заразіліся не ў шпіталі. Акушэрка-гінеколог з Менску пракаментавала ўзровень бяспекі ў радзільнях. По партнерским родам выполняют только ранее заключенные контракты. Для посещения роддома требует ПЦР-тест и справка сертификата вакцинации. Роды в красной зоне проводят персоналом в полном обмундировании. Роженицы рожают без масок. Детей всех для обследования изначально забирают неонатологи. Планаваць цяжарнасць падчас пандэміі ці ўстрымацца. Меркаванні чытачоў тэлеграм-каналу «Белсат» падзяліліся. У мінулым годзе планавалі цяжарнасць, перанеслі на нявызначаны тэрмін, бо то рызыкі ўжо вельмі высокія. Увогуле, у Беларусі трэба 10 раз падумаць, а ці трэба тое дзіця? Куды яго пускаць? У які свет? У снежні нараджаем, палёт нармальны, ніякіх прышчэпак ні бацька, ні маці не рабілі. За паўгода да зачацця абодва перахварэлі ў самай лёгкай форме. Лекары нагадваюць, імунітэт цяжарнай слабейшы. Для іх, а таксама маці, якія кормяць груддзю, беларускія медыкі прапаноўваюць кітайскую вакцыну Verocell, якая згодна з даследаваннямі забяспечвае перадачу антыцелаў праз плацэнту плоду і з малаком мамы дзіцяці. Даследнікі вірусу тыпу Дельта падкрэсліваюць, што ў адрозненні ад папярэдніх штамаў ён атакуе таксама і маладых асобаў. Ён валодае здольнасцю пранікаць не толькі ў артэрыяльныя і эндатэліяльныя клеткі арганізму, але ў іншыя – клеткі макрафагаў, манацыты, клеткі бронхаў, кішачніку. Ён праходзіць праз увесь арганізм, таму мы маем такія дрэнныя наступствы. Стрымаць эпідэмію Мінаховы здароўя хоча да канца года, прышчапіўшы агулам 5 мільёнаў чалавек. Дзеля гэтага трэба вакцынаваць па мільёне асобаў на месяц. Дагэтуль сярэдні тэмп вакцынацыі складаў 290 тысяч на месяц. Частка з іх яшчэ не атрымалі другой дозы вакцыны «Спутнік Ви». Ведаючы з незалежных крыніцаў, што вакцына ў Беларусі не стае, а смяротнасць вышэйшая за афіцыйныя звесткі, Святлана Ціханаўская ў размове з еўракамісарам Оліверам Варгеліем прасіла накіраваць у Беларусь 1 мільён бясплатных доз еўрапейскіх вакцынаў. Зараз важна правесці кансультацыі з ААН, з КОВАКСам, гэта адмысловая праграма Сусветнай арганізацыі здароўя, і вызначыць, якія імплементары гатовы ўзяць на сябе адказнасць. Ад уладаў мы чакаем проста згоды. У офісе падкрэсліваюць, што здароўе нашых людзей мае быць вышэйшае за палітычныя амбіцыі. Дзярждапамогі медычнай галіне не стае, ілюструе выпадак у жлобінскай больніцы. Кіраўніцтва просіць увесь персанал унесці адсотак ад заробку на набыццё машыны, хуткай дапамогі і іншыя патрэбы. Растуць закупачныя кошты на расходныя матэрыялы для больніц і нават на мяхі для памерлых. Будуць расці таксама падаткі, кажа Александр Лукашенко. И почему мы еще взялись за налоги? На конец года $2 миллиарда.
непредвиденных расходов, чтобы спасать людей. А за счет чего мы будем спасать? У нас же бесплатная вакцинация, у нас бесплатное лечение от ковид. Прыняць бясплатную вакцыну ў такім выпадку было б лагічна. Юлія Цяльпук, Белсат. Уздоўж мяжы з беларускага боку ездзіць машына, з якой транслююць запісы дзіцячага плачу і крыкаў. Паведамляюць польскія памежнікі. А ўчора паводле іх бок польскіх жаўнераў стралялі з сігнальнага пісталета. У разгар мігранцкага крызісу на мяжы нашай краіны з еўразвязам у Менску сцвярджаюць, што мігрантаў у Беларусі ўвогуле няма, а грамадзяне Іраку альбо Ірану простыя турысты. Ці можна верыць гэтым словам, распавядзе Ірына Карніенка. Грамадзянаў краінаў Блізкага ўсходу і Афрыкі можна пабачыць у беларускіх крамах, парках, гатэлях. Іхная прысутнасць ужо нікога не здзіўляе ні ў сталіцы, ні ў вёсках ля мяжы з краінамі еўразвязу. Паводле дэпутата Андрэя Савіных, гэтыя людзі прыбываюць у Беларусь абсалютна легальна ў якасці турыстаў. Міністэрства замежных справаў праводзіць вельмі дбайную селекцыю і выдае візы толькі па запрашэннях ад канкрэтных турыстычных фірмаў. Яны функцыянуюць у Беларусі, аказваюць поўны пакет услуг і маюць адпаведную рэгістрацыю. Аднак ні ў Мірскі замак, ні ў аграсядзібы або санаторыі гэтыя нібыта турысты не паехалі. Іх цікавіць заходні кірунак. Для польскага боку усе асобы, якія пераходзяць мяжу з боку Беларусі ці з любой іншай дзяржавы, калі перасякаюць мяжу нелегальна, не праз памежныя пераходы, застаюцца нелегальнымі мігрантамі. Мігранты начуюць у падземных пераходах, цытуе скаргі жыхароў сталіцы агенцтва Мінскновасці. Іншаземныя грамадзяне бадзяюцца па вёсках, ці варта нам баяцца? Запыталіся жыхары раснянскага сельсавету начальніка мясцовага РАУС. Ягоны адказ прыводзіць газета «Навіны Камянеччыны». Дзеянні мігрантаў у раёне застаюцца пад пільным кантролем. Яны разбіваюць намётавыя лагеры і чакаюць магчымасці працягнуць свой шлях у Еўропу. У адваротным выпадку будуць вернутыя ў свае краіны. Выходзіць, што так званых турыстаў цікавіць зусім не Беларусь. За апошнія сотні толькі на польска-беларускай мяжы зарэгістравалі 575 спробаў нелегальнага пераходу. Польскія памежнікі затрымалі 9 праваднікоў мігрантаў. На жаль, гэта адбываецца ў вялікім маштабе. На дадзены момант паліцыя арыштавала ўжо 170 чалавек. І гэтыя 170 чалавек перавозілі людзей, якія незаконна трапілі на тэрыторыю нашай краіны на сваіх аўтамабілях. Каб зменшыць наплыў уцекачоў у еўразвяз тэрыторыі Беларусі, Нямецчына дамовілася аб спыненні авіязлучэння паміж Іракам і нашай краінай. Напярэдадні намеснік міністра замежных справаў Ірану сустрэўся з тым жа Андрэем Савіных і прасіў прадаставіць грамадзянам Ірану гуманітарную дапамогу і дапамагчы вярнуцца дадому тым, хто гэтага жадае. Невядома, што Савіных адказаў іранскаму чыноўніку, але таму ж агенцтву Мінскновасці ён заявіў, што беларуская мяжа абараняецца дрэнна і з гэтым нічога зрабіць нельга. Таксама нельга вярнуць мігрантаў дадому, бо яны выкінулі свае дакументы. Здарэнні, якія мы бачылі шмат разоў і якія мы паказвалі, што беларускія службы дапамагаюць у пераразанні плоту, прыводзяць мігрантаў пад лінію мяжы, паказваюць ім месцы, дзе тыя могуць пераскочыць мяжу. Такія дзеянні вядуць не да абароны мяжы, а да павелічэння нелегальнай міграцыі, калі гаворка пра беларускі бок. Паводле звестак сервісу Flightradar 24, польскія памежнікі пачалі патруляваць мяжу ў раёне Берасця з дапамогай самалётаў малой авіяцыі. На лёгкіх самалётах могуць быць усталяваныя цеплавізары і камеры, каб бачыць людзей, што хаваюцца ў высокай траве. Ірына Карніенка, Белсат. Іх забілі толькі за тое, што яны былі беларусамі. Чэкісцкую куляю ім заткнулі раты, каб змоўкла беларуская мова, на якой яны пісалі свае творы. Аднак забіць памяць, а значыць і саму Беларусь, каты ўсё-ткі не здолелі. Сёння, прынамсі, ў 38 гарадах свету праходзіць ноч расстраляных паэтаў. У памяць пра закатаваных 84 гады таму сталіністамі беларускіх літаратараў. Тэму працягне Валера Руселік. Плачуць асеннія клёны, месяц лісты палічыў, нехта знайшоў мільёны, нехта душу загубіў. Гэтыя радкі ў далёкім 1927 годзе напісаў малады беларускі паэт Тодар Кляшторны. Роўна праз 10 гадоў яго, як і многіх іншых прадстаўнікоў беларускай нацыянальнай эліты, расстралялі чэкісты.
Толькі ў адну ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года ў сутарэннях менскай унутранай турмы Энкуса былі забіты больш за 100 выбітных дзеячаў культуры, мастацтва і навукі, а таксама грамадскіх дзеячаў тагачаснай БССР, у тым ліку 22 беларускія пісьменнікі. У нашу гісторыю гэтая крывавая дата ўвайшла як «Чорная ноч» альбо «Ноч расстраляных паэтаў». Ты спыніла мяне каля дзвераў, узнікшы ў памяці зоркаю вернай. Я ў збавенне сваё не паверыў і па сходах спусціўся ў тавэрну. Усяму я веру, усё цаню. Як толькі ноч накіне кепку, лаўлю і шум, і цішыню. За ракою вецер ціхі дол свідруе, гасне зорка белую свячой. Абніму і пацалую у плячо. Спявала ноч пяшчотнаю гітарай, моя самота ночы пераліў. Ні клопат не цвяліў, ні смутак не паліў. Сінела ноч, зрабіўшыся гітарай, гучаў яе пяшчотны пераліў. Жалобная акцыя «Ноч расстраляных паэтаў», якая ладзілася з 2017 ў Курапатах, сёлета ўпершыню вымушана змяніла фармат. Гэтым разам беларусы па ўсім свеце чытаюць вершы расстраляных паэтаў онлайн ці выкладаюць у сеціва запісаныя відэа. Прычыны сыходу ад традыцыйных чытанняў ва ўрочышчы на месцы масавых расстрэлаў беларусаў сталіністамі відавочныя. Складаная сітуацыя з каранавірусам і пагроза затрымання ўдзельнікаў акцыі сучаснымі карнікамі беларускага народу. Міністэрства ўнутраных спраў, вайскоўцы, таксама гэта міністэрства па надзвычайных сітуацыях, яны нібыта выконваючы інструкцыі робяць злачынства. Я лічу, што гэта фактычна вяртанне вось да гэтых станцый рэпрэсій. Гэта жахлівы час 37-й. І гэта час, які ўсё больш рыфмуецца з 20-м і 21-м. Хіба што толькі один фактор – грамадства, якое не маўчыць, да, сотні тысяч галасоў пратэстаў, адрознівае нас ад 37-го. Вось толькі чаму ж наагул гэтая вычварная рэінкарнацыя сталінізму ў сучаснай Беларусі сталася магчымая? Няўжо ж мы, беларусы, мала нацярпеліся? Валер Руселік, Белсат. Жалобную імпрэзу спрабавалі пераўтварыць у прэсавую канферэнцыю прапагандысты дзяржаўнага тэлебачання. У Курапатах на еўрапейскіх дыпламатаў, якія прыехалі ў скласці кветкі да мемарыялу ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў, літаральна накінуліся працаўнікі БТ і СТВ. Без каментара. Скажите, пожалуйста, на каком основании введен 4-й пакет санкций? На каком основании? Нет расследования по самолету до сих пор. АйКАО откладывает. На каком основании введены санкции, 4-й пакет, против Беларуси, против белорусского народа? Ну что, начнем пресс-конференцию? Может, ответите на наши вопросы? Может, ну, хоть кто-нибудь. Европа ответит на наши вопросы. Мы белорусская пресса, вы в нашей стране. Сейчас расследуется дело против геноцида в отношении белорусского народа в годы Великой Отечественной войны. Ваши страны тоже приложили к этому руку. Почему вы не помогаете нам? Почему вы не выдаете нацистов литовских и польских? Почему не выдают нацистских преступников в Беларуси? Из Литвы, Латвии и Польши. Мы выдаем запросы. Вы сохраняете и защищаете нацистских преступников. Почему вы не хотите даже отвечать на наши запросы? Не допрашивайте их сами. Как вы относитесь к тому, что в Украине поставили памятник Бандере, Степану Бандере? Как вы относитесь? А вам нравится памятник Степану Бандере на Украине? Нравится, нет? Тэлеграм-канал Еўрарадыё прызналі экстрэмісцкім. Рашэнне прыняў Цэнтральны суд Менску на падставе матэрыялаў праверкі Губазіку. А самыя папулярныя ў нашай краіне тэлеграм-каналы «Нехта», «Нехта Лайф» і «Лухта», на якія падпісаныя больш за 1,5 мільёна асобаў, прызналі экстрэмісцкімі фармаваннямі. Такое рашэнне прыняў не суд, а міліцыянты. Адзінагалосным рашэннем каманды «Нехта» ад 29 кастрычніка 2021 году КДБ Беларусі, МУС, Губазік прызнаныя экстрэмісцкімі фарміраваннямі з усімі выцякаючымі наступствамі. Далей больш мы будзем паведамляць пра іхныя злачынствы ўсяму свету. У адрозненне ад экстрэмісцкіх матэрыялаў за падпіску на экстрэмісцкае фармаванне прадугледжана крымінальная адказнасць. Каб пакараць кагосьці паводле закону за фармаванне, у судзе мусяць давесці, што ўдзел у ім быў у мэтах здзяйснення злачынства экстрэмісцкай скіраванасці.
У Маскве затрымалі беларуса з Гомля, што летась удзельнічаў у пратэстах. Гэта далёка не першы такі выпадак. Чаму беларусы па-ранейшаму ўцякаюць ад пераследу рэжыму ў Расею? Ірына Дарафейчук. Чарговае затрыманне беларуса ў Расіі. У маскоўскім метро паліцыя спыніла для праверкі дакументаў жыхара Гомля Михаіла Зубкова. Падчас праверкі высветлілася, што ён цяпер у вышуку на патрабаванне ўладаў Беларусі. Летась у верасні Михаіл Зубков удзельнічаў у маршы пратэсту ў Гомлі, дзе яго затрымаў АМАП. Пасля 15 сотняў арышту мужчына паехаў на працу ў Маскву. Сёлета ў жніўні да ягоных родных у Гомлі прыходзілі з ператрусам. У следчым камітэце жонцы патлумачылі, што на фотаздымках з маршу відаць, як Михаіл падышоў да амапаўца, цытата, бліжэй, чым належыць. Паводле папярэдніх звестак, супраць Михаіла Зубкова завялі крымінальную справу за гвалт над супрацоўнікам міліцыі. Гэта далёка не першы выпадак, калі праціўнікаў беларускага рэжыму на замову беларускіх спецслужбаў знаходзяць у Расіі. У нас зафиксировано таких случаев уже 8 штук. Это именно тех, в рамках которых экстрадиционная процедура проводилась полностью. И есть еще несколько случаев, которые там не очень проверенная информация. Поэтому, в принципе, неудивительно, что это произошло снова, потому что очевидно, не исчезло основание для взаимодействия между российскими и белорусскими силовиками. Пра добрае ўзаемадзеянне паміж спецслужбамі афіцыйных Менску і Масквы напярэдадні згадваў пасля сустрэчы з расійскім калегам Ігорем Красновым генеральны прокурор Беларусі Андрей Швед. Если брать общий объем правовой помощи, то в отличие, например, от нас же так называемых западных коллег, которые фактически сегодня не исполняют просьбу, не выдают преступников даже по общеуголовным преступлениям, по общеуголовным подчеркиваю, 80% просьб по оказанию правовой помощи направляется в Российскую Федерацию. Гэткая супраца сілавікоў тлумачыцца не толькі шматлікімі пагадненнямі, падкрэслівае журналіст Віталь Цыганкоў, але і даволі трывалымі моцнымі сувязямі паміж імі нефармальнымі і плюс пэўнай ідэйнай еднасцю, паколькі падыходы сілавікоў да свайго народу, як у Беларусі, так і ў Расіі прыблізна аднолькавыя. Калі вам давялося выехаць у Расію, важна захоўваць кантакт з роднымі і дыяспарай, з тымі, хто ў выпадку небяспекі можа паінфармаваць грамадскасць пра вашыя праблемы і мець кантакты праваабаронцаў. Супольны праект дапамогі беларусам, што трапілі пад экстрадыцыйны працэс, ладзяць маскоўская хельсінская група і камітэт грамадзянскага садзеяння. Мы, соответственно, можем сопроводить юридически все от начала до конца. При этом нужно понимать то, что в СИЗО, скорее всего, придется посидеть. Но так или иначе у нас успешная практика по получению решения Европейского суда о запрете на экстрадицию. Але галоўная парада праваабаронцаў не ратавацца ад беларускага рэжыму ў Расіі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Рэзка выказваецца пра ўладу праз свае працы. У Варшаве адкрылася першая індывідуальная выстава беларускага дызайнера і мастака Уладзіміра Цэслера. На адкрыцці пабываў і Белсат. Через искусство мы можем привлечь абсолютно аполитичных людей, абсолютно людей, которые, скажем так, не обращают внимания на то, что происходит в Беларуси. Или, скажем, уже обращали, но уже как-то уже стало неинтересно, потому что очень долго это все у нас затянулось. Но здесь как бы это такое вот привлечение внимания, и в то же самое время, когда это через призму искусства, человек смотрит и относится к этому по-другому. Хіба няма лепшага часу, каб паказаць палякам Уладзіміра Цэслера і ягоныя працы. Гэта адзін з лепшых беларускіх мастакоў, у Польшчы не такі вядомы. 3 недзяржаўныя арганізацыі вырашыліся зрабіць не толькі выставу, але цэлы праект. То бок дыскусіі вакол сітуацыі ў Беларусі, цэнзуры, правоў чалавека і перадусім вакол палітычных вязняў. На выставе экспануюцца працы Цэслера, створаныя за апошні год. Уладзімір Цэслер – адзін з самых вядомых беларускіх дызайнераў і графікаў. Ягоныя творы захоўваюцца ў калекцыях музеяў усяго свету, у тым ліку ў парыжскім Лувры, у галерэі найважнейшых плакатаў 20-го стагоддзя. Летась у жніўні Цэслер вымушана пакінуў Беларусь. Апошні час мастак жыве на Кіпры. Якім чынам у Беларусі паўтараецца сталінскі 37-й год і які герой патрэбны беларусам цяпер? Адказаў на гэтыя ды і іншыя пытанні шукалі ўдзельнікі чарговага выдання праграмы Змітра Міцкевіча без акрэдытацыі. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву. Я ж з вамі развітваюся. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы.